Добры дзень, шаноўнае спадарства. Мы вельмі рады бачыць вас у нашай глядзельнай зале. І сёння Народны тэатр Палаца культуры вобласці прадстаўляе вам драму па п'есе Івана Шамякіна, і называецца яна «Галоўны экзамен». Але ў яе ёсць таксама і другое названне, і вы яе можаце знайсці пад такім названнем у інэце. Яно называецца «Экзамен на восень». Што будзе ў гэтай драме? У драме «Галоўны экзамен» аўтар у драматычным сюжэце даследуе маральна-этычныя праблемы, паказвае выпрабаванні, якія чакаюць моладзь на шляху духоўнага станаўлення і пошуку свайго месца ў грамадстве. Доўга цягнуць не будзем, бо драма ў двух частках, але мы не будзем рабіць перапынак, а будзем гнаць спектакль так, каб вам не было ёмка выйсці адсюль. А зараз у кармашыках сваіх паглядзіце, ёсць такія гаджэты мабільныя. Яны гучаць, гучаць. Але зараз гэты гук трэба адключыць, таму што мы з вами адпраўляемся ў 1969-70 годы. І так, прыемнага вам прагляду, мы пачынаем. У душы гарыць агонь нуды, пануры, чорны, ці мне крыніцы слёз сваіх яго заліць і плугам цяжкага мучэння сэрца ўзрыць. Мо ўзыдуць там надзеі зёрны, куды ж ісці і што рабіць? Плугам сэрца ўзрыць. Ды не ж, не так. Плугам цяжкага мучэння слёз сваіх. Запомни, дурная голова. А, залить! Огонь за... Что залить? Ага, огонь нуды. Каб я адкрыў матэматычную заканамернасць, дык даўно вывучыў бы гэты верш. Але гэтаму чалавеку моцна балела, ён не думаў пра матэматыку. Была калісь пара, гучала завіруха і замяло мае мінуўшыны сляды. Ну так проста, але ў галаве каша з тэарэм, формул. Учора матэматыка, сёння літаратура. Ну хіба такая морда можа быць паэтычнай? Прырода не дурная, ведае, каму што даць. Куды ж ісці і што рабіць? За аднаго гэтага пытання варта прыняць усе пакуты. Гэта ўсё адно, як быць альбо не быць, як у Гамлета. Чаму ты вучыш гэты верш? Рыдны маты моя, я з большым задавальненнем вучыў бы твою хімію, але не я складаў расклад экзаменаў і білеты не я выдумляў. Ёсць пытанне. Прачытайце па выбары верш Багдановіча на памяць. Выбар вялікі, ёсць больш выразныя і больш лёгкія для запамінання творы. Што? Ткачыхі, дык на папасе улепіць мне тройку. Скажа, што гэта яшчэ вучылі ў чацвёртым класе. Ці Венеру, якую спявае п'яная гараднічыха. Тамашок, мы з табой дамовіліся, што ты не будзеш абражаць сябе мянушкамі, гэта непрыгожа. Не, я прачытаю на папасе такія вершы, якія і ён не ведае. Я прымушу яго паставіць мне пяць. Мне асабліва трэба пяцёркі, мама. Я мала меў раней па літаратуру. Чаму ты не падобна на тых матак, якія так стараліся, каб іх дзеці атрымлівалі пяцёркі, ішлі на медаль? У Багдановіча ёсць выдатныя радкі. Проста паслухаць. Халоднай ноччу я ў шырокім цёмным полі, калі агнішча лёг і сціхнуў у паўсіне. Агонь усё слабеў, Нарэшце знік паволі, і ўраз зрабілася вясёла неяк мне. Хай шэры попел ты агнішча ўсё сабою нядоўгі час далеў, як рызаю прыкрыў. Я ведаю, што там дрыжыць агонь пад ёю. Я ведаю, што там чырвоны жар гарыць. Мама, ты разумней, чым іншыя, прывіваеш мне аптымізм, але ўсё адно ён казённы. Ён казённы, я ненавіджу яго. Мяне не проймеш вершамі, як і палітінфармацыяй. Мяне не кранаюць, не апомню на мгновенне ні твой чырвоны жар пад прыскам. Мяне хвалююць толькі кібернетыка і матэматычны аналіз. Тымашок, калі моднічае Света, я разумею яе. Быць модніцай, нігілісткай, насмешніцай, ёй гэта да твару. Калі ж пачынаеш моднічаць ты, ведаеш, перайманне гэта ўжо не тое, што арыгінал. Другаснае, як другасныя спірты. Я малпа! І з выгляду я малпа! Я прасіў вас усіх не называць мяне Тамашок. Загарнулі пілюлю салодкую абладку, а я хачу глытаць горкую. Вы назвалі мяне хамой, я хачу застацца хамой. Гэта ўсё ставіць на сваё месца. Хама, да яшчэ хама неверуючая. Ты крыўдзіш мяне. Сама казала гаварыць пра тое, што думаю. Я ў апошні час я многа думаю пра гэта, што я хама. Які ты яшчэ дзіця, мой дурненькі хама. Тваё імя нічым не горшае за любое іншае, за Івана, Радзіёна. Прыгажосць не ў імені. У чалавека ўсё павінна быць прыгожае. Але ў цытаце гэтай, якую, між іншым, замусолілі недарэчным чынам, нічога не гаворыцца пра імя. Хіба? А Света з імя пачынае. Свеце варта з большай павагай адносіцца да класікаў. Дарэшты, да людзей таксама. Верхаглядка. Мама, ты парушаеш свой запавет, сваё талстоўства, усім дараваць грахі. Бачыш, даволі табе было даць волю эмоцыі, як знікла твая аб'ектыўнасць. Света лепш за ўсіх ведае літаратуру. Так чаму ж яна верхаглядка? Дакажы, давай доказы, я нічога не прымаю на слова. Я не хачу нічога сказаць дрэннае пра Свету. Я яе люблю. Але нам, маткам і настаўнікам, наканавана выхоўваць. Я не магу прайсці міма. А я чытаў у разумнай кніжцы, што ідэальнае выхаванне тое, якое не відно, а я штодня чую і бачу, як мяне выхоўваюць. Гэта папрок мне. Усім, не выхоўвайце мяне, і я буду лепшы. Света дамаглася гэтага ў сябе дома. І ты лічыш, што ад гэтага яна стала лепш? А ты хочаш сказаць, што яна стала горшая, то скажы і не цямні. Тамашок, што з табою? На каго ты крыўдуеш? Цябе не даецца Багдановіч. Ідзі далей, потым вернешся. Так смачна пахне. Што ў цябе смажыцца? Піражкі з грыбамі і яйкамі. А з якой нагоды? У хаце Драздовай сын нарадзіўся. Трэба адведаць? Мама, з тваіх адведзін усе смяюцца. Ты не прымінаеш, ну, ніводнай парадзіхі. На жаль, іх цяпер так мала, парадзіх, а смяюцца дурні. Той, хто забывае добрыя традыцыі. Гэта ж свята, калі нараджаецца дзіця. Лепшага свята няма. Піражку хочаш? Пытаеш? Зараз Так прынесу. пахнуць. Узышлі ў мяне надзеі зёрны ад прадчування смаку піражкоў. Божа мой, які я недарэка, з-за піражкоў забыўся на паэзію. І совсем не духоўны. У душы гарыць агонь нуды, пануры, чорны, ці мне крыніцы слёз сваіх яго заліць і плугам цяжкага мучэння сэрца ўзрыць. Мо ўзыдуць там надзеі зёрны. Куды ж ісці і што рабіць? Хама! Тамаш! Тамаш, ты дома, ці цябе няма? Света? Заходзь. З наступленнем вясны я забылася на прызначэнне дзвярэй. Навошта яны? Растлумач мне, вялікі матэматык. Як? Божа мой, Хама, гэта ж плацце для выпускнога вечара. Маці толькі што прывезла з горада. Ателье люкс. Прыгожа. Ура! У цябе абуджаецца эстэтычны густ. Зубрыш? Вучу. А ты? Я гэта даўно ўжо забыла. Ну і што ты будзеш чытаць з Багдановіча? Урывак з Камарыка. Што гэта? Не помню. Як камар з мухай ажаніўся. Дзіўны выбар. Нічога ты не разумееш. На папасе не любіць рабача. То уяўляеш, як яму спадабаецца. Не ўмее мушачка працаваць, а ўмее толькі з хлопцамі жартаваць. Жывот надарве. Заўсёды ў цябе камбінацыі. Іван Сяргеевіч, няшчасны чалавек. Ха, пашкадаваў настаўнікаў. Яны цябе шкадавалі. Родная маці двойкі ставіла. Яны нас вучылі. За гэта ім грошы плацілі. Ты ўжо тут, страказа. Калі і як ты прылятаеш? А я як салоха, праз комін на мятле. Толькі чорта яшчэ не маю. Ой, якія піражкі. Ульяна Паўлаўна, як вам падабаецца маё плацце? Еш, Тамашок. Кажуць, мода двойчы бывае смешнай. У пачатку і ў канцы. Міні канец моды. Максі. Пачатак новы. Я зрабіла мідзі. Я хітрая, А мне ўсё адно, якое плацце. ты старамодны. Ты з ваеннага камунізму. А ты з якога? Не разумею, адкуль у цябе такое захапленне модай? Дык сціраюць ж розніцу паміж горадам і вёскай. Якое ж смачна, Ульяна Паўлаўна. Мая Іванаўна адно добра ўмее. Даіць кароў. Перадавая даярка. Пасаромейся, Света. Маці твая цямна да цямна на ферме працуе. Сама б навучылася гатаваць. Хочаш, навучу. А літаратуру? Хто за мяне здасць? Фізіку, хімію вашу. Хто ў інстытут паступіць? Не. Калі вы рыхтавалі нас да вялікіх спраў, то не ганіце на кухню. Я ненавіджу кухню. Ненавіджу свінню, якую мне трэба накарміць. Ой, разумею, што гэта дрэнна. А што рабіць? Куды ж ісці і што рабіць? Сапраўды, што рабіць нам? Што рабіць з намі? Адкажыце. Вы ж нас 10 гадоў вучылі. А чаму навучылі? Света, не хамі. Нічога, сын, я не крыўдую. Хаця не лічу, што моя праца дарэмная. А калі не давучылі, Светачка, жыццё давучыць. Вы так сказалі, нібы хочаце спалохаць. А мне не страшна. Я не баюся жыцця. Нічога не баюся. А спытала, што рабіць проста так. Каб паказацца сур'ёзнай. Хама любіць мяне сур'ёзна. Угу. Была ты калі сур'ёзная. І не буду хама. Ненавіджу кухню, свінню і сур'ёзнасць. Быць вясёлай і бестурботнай не так лёгка, як табе здаецца. Зноў вы страшыце? Не баюся. Не баюся. Еш. Як весела ў гэтай хаце, мой родны кот, як ты мне мілы. Цалую цябе, мама. Мама, чаму ты анямела? Не рада, што блудны сын каля тваіх ног. Падаю на калені. Віця, Віцюшка, ну чаму ж я не рада, я вельмі рада. А гэта мае сябры. Знаёміць, наколькі ведаю, патрэбы няма. Здарова, прафесар. А ты хто такая? Ты з казкі так? Света ты! То я цыбатая дзяўчо за 2 гады ператварылася ў казачную прынцэсу. Целую твою руку, принцесса. Што вы? Добры дзень, Ульяна Паўлаўна. Добры дзень, Сяргей Цітавіч. Добры дзень, Тамаш. Я хама. Не пазнаеце, Ульяна Паўлаўна? Чакай, чакай. Франак? 27 7. гадоў не бачыліся. Кажуць, за гэты час нельга пазнаць. А я пазнала, якая неспадзяванасць. А які ты стаў? Гэта ж смешна. Франц Пятровіч цяпер шышка, доктар. Ой, хто б казаў? А чаму такая фамільярнасць? Вуля? Мой юны сябар, мы разам ваявалі. Хіба ты будзеш сваім сябрам гаварыць «вы»? Я не пазнаю цябе, Дэльфін. Як я? Дэльфін? У класе ўсе маюць мянушкі. Тамаш добры і разумны, як дэльфін. Яны наладжвалі конкурс у школе на самую дасціпную мянушку. Настаўнікі абурыліся. Педагогі-маралісты. Мне прыйшлося абараняць іх на педсавеце. Доктар, а праўда, што дэльфіны разумнейшыя за людзей? Не меў гонару размаўляць ні з адным дэльфінам, але аднойчы сустрэліся ў Чорным моры і абодва спалохаліся. Я, пэўна, ледзь выбраўся на бераг. Няўжо і я быў бы такім маралістам, каб стаў педагогам? Ой, быццам зараз ты не мараліст. Чуў, як ты разносіш сваіх падначаленых. А я люблю вясёлых. Раней вы былі сур'ёзны. Я баялася вас. Упэўню вас, прынцэса, што я нікога не ўкусіў за ўсё сваё некароткае жыццё. Ты лічыш, што гасцей трэба частаваць балбатнёй? А мяне, мама, ты ўжо не лічыш за госця? 2 гады не нюхаў дым з роднага коміна. Віця, Тамаш, Света, памажыце накрыць на стол. О, у садзе, толькі ў садзе. Вы будзеце піць, а я пісаць нацюрморт. У садзе пад вечар камары. Пад вечарам над сталом будзе такі дух, што ніводзін камар. Можа, і камары любяць алкагольны дух. То няхай п'юць нашу п'яную кроў. Я напішу «Танец п'яных камароў». Слухайце, гэта ж геніяльна, танец п'яных камароў. Такога ніхто не бачыў яшчэ. Ніхто не бачыў п'яных камароў. Сёння мы іх убачым. Да вашага нараджэння іх бачыў адзін добры паэт. Брат мой, ты пачаў цікавіцца паэзіяй? Выносім стол. Прафесар, цягні з машыны наша гумно. А, добра. Сяргей, Вуля. 3 гады не паказваўся. Думала, зусім забыўся. Дрэнна ты пачала думаць пра сяброў. Час, Сяргей, няўмольны і бязлітасны. Ёсць пачуцці, над якімі час не мае ўлады. Гэта наша дружба. Напужалі вы мяне сёння. О, гэта я ўбачыў. Ён ненавідзеў цябе, Віктар, як ніхто іншы. Тамаш таксама натапырваўся, калі ты прыязджаў. Але Тамаш добры, а Віктар злосны. Цябе любіў адзін Радзіён. Як ён? Лятае. Цяпер ён побач і зрэдку наглядвае. Абяцае ўлетку сям'ю прывесці. Я ўжо бабуля, маю ўнука. Расце мая сям'я. Весь час мне здавалася, што Радзіён усё ведае з маленства. Можа, і ведаў. Ён, калі канчаў школу, спытаў у мяне. Я яму сказала. Дзе вы ж зышліся так? З Віктарам так, каб разам ехаць у госці. Ён прыйшоў да мяне на працу і патрабаваў тлумачэння, хто я ў адносінах да цябе і да яго. І ты. Сказаў праўду. Сяргей, Не палохайся, у пэўным узросце чалавек павінен ведаць праўду пра сябе і блізкіх, і наогул усю праўду. Вуля, нічога нельга таіць. Бачыш, як усё хораша склалася. Мы сталі сябрамі, разам ездзім па краіне. Я акунаю маладога мастака ў жыццё. Хачу дапамагчы яму. Многа ў яго галаве п'яных камароў. Танец п'яных камароў. Яго карціны падобна на гэта. Мода, Сяргей. Калі адзін ведае, будуць ведаць усе. Я сама думала, лепш я сама раскажу. Але хай гэта будзе не сёння. У Тамаша экзамены, наперадзе паступленне ў вуз. Я баюся за яго больш, чым за каго. Як гэта можа на яго падзейнічаць? Пагавары з Віктарам. Хай ён дасць сваё мужчынскае слова. І хутчэй, калі ласка, хутчэй. Ён балбатун, яму карціць расказаць усё Тамашу. Я цяпер разумею, чаму ён такі ўзбуджаны. Ідзі, калі ласка, ідзі. Правялі раду старыя змоўшчыкі. Цяпер ты ведаеш, што мы зусім не такія ўжо і змоўшчыкі, як ты думаў раней. Я з дзяцінства не верыў, што сярод дарослых ёсць ідэалісты. Цяпер гляджу на вас во якімі вачамі. І сёння вып'ю за ідэалістаў. Мне горка, сыне, твайго прызнання, што ты з дзетства скептык. Чаму? З якой прычыны? Хто цябе крыўдзіў? Справа ў тым, што дело ўсё не ў крыўдзе, а ў генах. Віктар, Не палохайцеся, Сяргей Цітавіч. Я люблю маці і вельмі ўдзячны ёй за ўсё. Тут трэба асаблівую ўдзячнасць. Але акрамя добрай маці, я хацела быць і добрым настаўнікам. Відаць, не атрымалася. Не такія педагогі, як пра мяне кажуць. Хваляць, а я, выходзіць, нічога не ўмею. Ты не задаволена мной? Мяне павінен радаваць танец п'яных камароў. Ты асуджаеш маё мастацкае крэда. Дарагая матуля, дзякую за шчырасць. Але як жа ў гэтым разе разумець свабоду асобы і свабоду творчасці? Ты вучыла нас быць незалежнымі, свабоднымі. Ад чаго? Не заводь нас у філасофскія нетры. Ты можаш аглушыць там нас шумам і свістам слоў. Але каб пераканаць нас, старых, трэба мець большы вопыт. І не забывай пра галоўнае, пра мэту. Справа ў тым, што ў мяне ні мэты, ні веры, нічога няма. Я вольны мастак. Прызнанне сумнае. Зусім не смешнае. Віктар Паўлавіч, што вы так доўга тут? Дзе вашы талеркі? Сястра мая, ратавальніца мая. Я дзіцяці, а дзіцяці трэба атрымаць інструкцыю, як паводзіць сябе з такімі рэчамі, як талеркі. Мама, я ўсё зразумеў. Магу несці талеркі. Віктар, затрымайся на хвіліну. Дзіця маё, перадаю талеркі без інструкцый. Веру ў маладосць. Майце на ўвазе, што я ўжо ў абароне. Маці просіць цябе, мяне, каб наша размова засталася тайнай для Тамаша, пакуль яго экзамены, паступленне і наогул, пакуль маці сама не раскажа. Віця, ты ўжо дарослы, а Тамаш яшчэ дзіця. Я маю права на помсту за тое, што так доўга дурачылі мяне. Але я добры. Буду нямы, як рыба. Абяцаю. І што засталося ад моднікаў, ад тых абстракцыяністаў, пра якіх так многа крычалі яшчэ зусім нядаўна? Па-мойму, цяпер нават у Францыі пра іх маўчаць. Застаўся Пікаса. Я далёка ад мастацтва, але што-нішто чытаю. Па-мойму, Пікаса не лезе ў рамкі адной школы ці плыні. Эвалюцыя. А можа, рэвалюцыя? Мама, пры чым тут рэвалюцыя? У думках людзей часцей за ўсё адбываецца рэвалюцыя. Брава, мама, ты можаш стаць крытыкам? Ульяна Паўлаўна і ёсць крытык. У школе і ў класе. Яе баіцца сам драматург. Разам тым, Сяргей Цітавіч, згадзіцеся, што век космаса, кібернетыкі, паштовай карэты, бурлакі і тачанка архаізм. Тамаш, Света, якія эмоцыі ў вас выклікаюць рэпінскія бурлакі? Гэта была рэвалюцыя ў жывапісе. Ты геній, Света, стаўлю 5. Мне хочацца, закасаўшы штаны, прайсціся раніцаю па вадзе. Калі я гляжу на гэтую карціну, хораша прайсціся раніцаю па вадзе. Ось! Не блазнуй. А яшчэ я рашаю задачу, колькі бурлакі маглі цягнуць грузу супраць цячэння. Брава! Што вы падтрымліваеце, прафесар, калі мы гэтак будзем выхоўваць? Сястра мая, ратавальніца мая, можаш не пазіраваць. Я пішу табе не якая ты ёсць, а якой уяўляю. О, вось у чым Сутнасць сучаснага мастацтва. Пішу не тое, што бачу, а што адчуваю, уяўляю. Адумайцеся, гэта пошукі ўглыб, пошукі новых яўлений, з'яў. Між іншым, і з цімя можна пажартаваць раз другі. І гэта несвядома праўда. Рабілі яшчэ тыя мастакі, якія распісвалі сцены пячор. Брат мой, вораг мой, раўнуеш! Прынцэса! Падабаецца, што я так называю? Можу на хвіліначку ўявіць сябе прынцэсай. Гэта не сорамна. З камсамола мяне не выключаць, Ульяна Павловна. Крыўляка! У цябе ж заўтра экзамен. Хачу праваліць яго. Мама, ён такі раўнуе! Ты праўда закаханы ў Свету? Закаханы. Да пайшоў ты. Як гэта разумець, мой рыцар? Мы з вамі дэлегаты, Сяргей Ціханавіч. І згадзіцеся, што без дапамогі мастацтвазнаўцы нам не выбрацца з нетраў з гэтай спрэчкі. Але я ведаю адно, што без навукова-тэхнічнай рэвалюцыі не можа не змяніцца форма мастацтва. Форма мае сэнс, калі ёсць змест. І змест і зменіцца. Як ты думаеш, Віктар? Зменіцца. Усё зменіцца. Мама, я ўсё успомніў, увесь верш, такое прасвятленне. У душы гарыць агонь нуды, пануры, чорны, ці мне крыніцы слёз сваіх яго заліць і плугам цяжкага мучэння сэрца ўзрыць. Мо ўзыдуць там надзеі зёрны, куды ж ісці і што рабіць. Праявілася адразу ўсё, як на плёнцы. Дзеці, Света, ідзіце вучыць экзамен. Адпачылі, хопіць. Ты якога стыля трымаешся, маэстра? Я? Мгм. Ніякага. Ніякага стылю, ніякай школы. Я бясстыльны, а таму самамодны. Здораў акадэмізм! Здораў абстракцыянізм! Усё на сметнік! Не слухайцеся, дзеці, маці! Не рыхтуйце ніякіх экзаменаў! Каму яны патрэбны? Не блазно, Віця. А ў гэтым есть сэнс. Это таксама стыль. Схаласты вы, вучоныя, мастакі, прабачце пустаслова. Вам трэба было зрабіць такі твор, як шынны камбінат, вы б пачалі разважаць. Больш канкрэтна. Голы практыцызм. Што б вы рабілі без навукі, без яе абстракцый? Ці была б ваша шына? Кола выдумаў вучоны, а форму удасканальвалі мастакі. У вас, Франц Пятровіч, утылітарны погляд на мастацтва. І зусім другая крайнасць, супрацьлеглая. Толькі што ж вы мне даказвалі іншае. Не лавіце мяне на слове. Я п'яны. Да? У свеце ўсё супярэчліва, а ісціна только одна. На дне вось гэтай чаркі. Віктар, налі. Што ты там пішаш? Танец п'яных камароў? Хм, дзе тыя камары? Будуць. Цішыня якая. А можна паглядзець, што вы намалявалі? Не, мая прынцэса, незакончанай працы не паказваю. Пайшла б ты, прынцэса, свіней пакарміла. Чуеш, як вішчаць на ўсё сяло? Гэта вашы. Вам захацелася абразіць мяне? Хіба карміць свіней абраза, дзяўчынка? Не слухай іх, мая прынцэса. Яны старыя, а стары Бог пакараў тым, што прымусіў выхоўваць маладых. Ім нельга пазайздросціць. Тамаш, скажы, калі ласка, для яе абраза накарміць свіней вясковая дзяўчынка. Адкуль гэта панства? Ты таксама абразіўся? Нічога вы не разумееце, а лезеце ў нашы душы. Самі ж вы далі ёй якую ролю, яна ўжылася ў яе, і раптам свінні. А я і не падумала. Бляхі, супакой яе. Віктар, так нельга. Што ты намаляваў? Дай сюды. Гэта брыдка, подла, кажаш, прынцэса, а малюеш пачвару. Плюю на тваё мастацтва. Тьфу! Ось так заўсёды сустракаеце ўсё новае. Твор у касцёр, мастака на касцёр. І трагедыя ў тым, што не каралі, не цары і нават не крытыкі знішчаюць гэта ўсё новае, а сам народ, браты і сестры. Ім патрэбна фатаграфія, не маё ўяўленне. Калі яно хворае, тваё ўяўленне. А, як яны абрыдлі гэтыя спрэчкі пра мастацтва. Ды хай яно ўсё спрахне. Я думаю, прыеду тут адпачну дзетам. Дзе можна адпачыць на месячыку ці што? Гэта што, намёк нам, гасцям? Што, Сергей Титович, я рады, што вы прыехалі. Лепш вып'ем яшчэ, маем права. А праўда, мы не разумеем іх маладых. Перажываеш, добрая душа, за Свету? Нічога, з'явіцца Тамаш, яна забудзе крыўду. Маладыя хутка забываюць крыўду. Сергей А мы, Лена Павловна, да цябе не проста так, не ў госці. Мы з мэтай, карыснай. Ну якая ж тут карысць, Сергей Титович? Проста аднаўленне справядлівасці. Франц Петрович мае просьбу. Не ён, моя ідэя. Прафесару хочацца падоўжыць свой партызанскі стаж. У яго запісана з таго часу, калі ён прыйшоў у атрад, але дагэтуль ён ажно 2 гады быў сувязным. Франц Петрович і Віктор прыціснулі мяне да сцяны. Дай даведку, камандзір. Сергей Титович, калі вы так разумееце, прашу спыніць размову, не трэба. Да я жартую. Вы ж самі прапанавалі такі стыль нашых адносін. Але я на сувязь не хадзіў, на сувязь у гарадок хадзіла ты, Воля. І я сказаў: як Ульяна Павловна, яна наша партызанскае сумленне. Брава, мама, якая табе атэстацыя. Ульяна Павловна, помніце, ў снежні 41-го вы прыйшлі да нас, сустрэліся ў Авіне. Оля Гайнович, Павел Гаркуша, Галя і я. Помніце? Помню, І помніце, што я там быў? помню. Так усё ж добра, Сергей Титович. За гэта вып'ем. Але я не помню, каб пасля вы хоць раз выйшлі на сувязь. Прыходзілі ў атрад, перадавалі звесткі Коля, Галя, Павел. Яны загінулі. У гарадку. Галя ў Мінску на заданні. Дзякуй Богу, то цень бы мог пасть на мяне. Божа мой. Прафесар, Прабачце, але я пачуў нешта з тых часоў сталінскіх, калі чалавеку не было веры. Калі б я тады займеў паперку, ўсё было б добра. Так, тады я пра гэта не думаў, а зараз чалавек, які бачыў, ведае, сумняваецца. Эх вы, партызанскае сумленне. Сумленне наша, прафесар, не чапайце. Хіба я не партызан? Вы што, меня зусім выключаеце, ці што? Скажыце шчыра, Франц Пятровіч, а навошта гэта вам спатрэбілася праз 27 гадоў? Пад старасць хочацца яснасці ва ўласнай біяграфіі. Не кокетничайте, прафесар, кажыце шчыра. Шчыра так шчыра. А што вы саромеецеся, ганарыцеся? Выходзіць энцыклапедыя, мама, наша, нацыянальная. А Франца Пятровіча там будзе вялікі артыкул. Пра мяне не будзе, мама, не хвалюйся. Дык чую, скажы, калі ласка, уласную біяграфію не ўпрыгожыць партызанскі стаж 41-го года. А гэта не для мышэй. У энцыклапедыю на вякі. Ой, за такую біяграфію я б ваяваў бы да знямогі. Чым вас яшчэ частаваць, дарагія госці? Гараджане любяць каву. Хлопцы мяне навучылі гатаваць. Пайду прыгатую. Хачу, каб ты ведала, гэта вельмі патрэбны чалавек. Каму патрэбны? Мне, табе, нават больш табе. Мне. Тамашу. Ён паможа паступіць яму ва універсітэт. Ні мне, ні табе, ні Тамашу не патрэбны такія пратэкцыі. Хіба ты не ведаеш, як я стаўлюся да гэтага? Ты вясковая ідэалістка. Калі я паступіў без усялякага ўсяго, так. Для мяне хоць якое дараванне. А такі матэматычны геній, як Тамаш, бетонны раствор падаюць. Не даляжу, яго не будзе. Срэжацца на першым экзамене, як Радзіён. Радзіён знайшоў сваё месца ў жыцці. Лётчык — гэта не месца ў наш час. Іх у 35 гадоў спісваюць, і тады яны пачынаюць шукаць месца. Але бывае позна. Ох, які ты стаў! А ты знайшоў сваё месца ў жыцці. Не, і я болтаюсь, як дзярмо ў палонцы. Што я зрабляю сваёй мазнёй? Каб не твая дапамога, выцягнуў бы ногі. Ты многа п'еш. А без гэтага ўвогуле быў бы нуль. Божа мой, якія норавы, які час. Гэта ж страшна. Не палохайся, мама. Свой грамадзянскі абавязак мы выполняем. Але жыццё ёсць жыццё. І трэба сталая пасада па прафесіі. І зноў-такі можа уладзіць не дэпутат Грачаннік, а прафесар Бармуцкі. Гэты чалавек усё можа. У яго блат. Блат! Якое брыдкае слова! Мама, я люблю цябе! Але не адрывайся ад грэшнай зямлі. І нас не адрывай. Света і так больш практычная. Дай даведку Бармуцкаму. Ты пацвердзіш, Грачаннік пацвердзіць. Усё ж законна. Сама ж казала, што бачыла яго ў падполлі. Дасі? Не, не дам. Ведаю такіх сувязных. Вядома. Каб гэта сказаў. Віця, не смей! Не смей папракаць мяне! І святую з цябе не рабіце! Ведаем мы. Ой, Юліяна Паўлаўна! Ой, добра, што мы вас тут сустрэлі! А то мы ідзём і калені дрыжаць. Такія госці! Куды мне да Яркі да іх? А, трэба! Добра, што Анатоля Свірыдавіча сустрэлі. Хадзем, кажу, з міністрам пазнаёмцеся. Знаёмства не без патрэбы. Але я не горды прыйшоў. Дай, думаю, вып'ю за вымову маю. У вас з высокімі гасцямі. Вы ж памаглі яе атрымаць, Ульяна Паўлаўна. Якая вымова? Сёння на бюро райкама за Любу. У яе смерці мы ўсе вінаваты. Вінаваты ўсе, вымова мне. Не, ніхто не вінават. Яна сама, не маленькая ўжо. Ды хто ж ведаў, калі ёй. Да вядома ж сама, хіба яе хто прымушаў даіць да самых родаў ад прагнасці нашай мужыцкай. Можа, у яе на душы гарэла ад гэтага паганца. Можа, ёй на людзі хацелася не дзіця, не дзіця, сірата. А мы з вамі куды глядзелі? Я, вы, Марына, доктарка. А калі прагнасць, то адкуль яна? Люба. Залішне здароўе траціць за лішні рубель. Панчохі набіваюць гэтымі рублямі. Люба баялася, каб кароў ей не запусцілі. Рэкардсменкі ж. А каму гэта патрэбна? Энтузіязм такі. Не на вайне. Ды Не на вайне людзей бераглі. Ды хопіць вам галасіць, паплакалі і даволі. Вечная памяць ёй, Любі, а нам жыць трэба і пра жывое думаць. Эх, адляцела мая зорачка ў далёкую туманнасць. Аб чым вы думаеце, Анатоль Свірыдавіч? Я чалавек жывы і пра жывое думаю, пра сябе, пра людзей. Залатыя словы, Анатоль Свірыдавіч! А давайце сёння гульнём так, каб пыл з-пад ног клубіўся. Эх, ва! Не глядзіце на мяне, што я углаватая. Мамка салом не кормила, што я вінаватая. У-у-у! Ідзіце да стала, там Вітка, а я чаго-небудзь прынясу. Паўлаўна, я памагу табе. Што ім трэба? Каму? Гасцям? Як што трэба? Ну, каньяк, шампанскае, куры, гусі, рыба свежая, усё будзе. Скажыце толькі. Да ўжо павячэралі. Колькі ім патрэбна, не маладыя ўжо людзі, как акрамя Віктара. Ужо начаставаліся. Вядома, хіба цяпер хто галодны? Цяпер галоўнае прывеціць. Ох, Ульяна Паўлаўна, хітра ж гэта вы зрабілі, У чым жа мая хітрасць? што прыгласілі іх у такі час. Да нікога я не прыглашала, самі прыехалі, Віктар прывёз. Вядома ж, Віктар, разумны ён хлопец Віктар. Падгаварыў міністра і прафесара. Якраз жа ж тады, калі так трэба. Нешта я вас сёння не разумею, Марына. Я вас не разумею. За дурную вы мяне лічыце, ці што? Мы з вамі, як сёстры, жылі 15 гадоў! Ай, хіба мала я вам памагала, калі вы прыехалі да нас? Пракарміў трое хлопцаў за настаўніцкі заробак, дзе я жыў тыя часы! Я вам дзякую, Марына, за дружбу, за дапамогу. А цяпер скрыцца хочаце, каб за сведку слова не закінуць. А яна, можа, нявесткай вашай будзе? Якое слова? Каму? Навошта? А то скажаце, не гаварылі за Тамаша. А не гаварылі, так пагаворыце. І не гаварыце, што не будзеце гаварыць, не паверу. А хоць навошта вам гаварыць? Самі зразумеюць. А вы за Свету папрасіце. Хіба вы мяне не ведаеце, Марына? Не, не буду я прасіць. Ні за каго, нікога. І ніхто ўжо не зразумее сам. Цяпер ужо не зразумее. А дзеці, яны знойдуць сваю дарогу. Знайшоў Радзіён, знойдзе Віктар, Тамаш. Вы такая. Вы, можа, і не будзеце. Да вам што? У вас хлопцы. Хлопцам лягчэй. А я усе свае тысячы, што мазалямі заробіла, паклала б, абы Светку ў вуз уладзіць. Ды каму яны патрэбны, вашы тысячы? Ой, Паўлаўна, вон у радыёінстытуце па 2000 за галаву бралі. Мая то працуе, расказвала. Праўда, накрылі іх, судзілі. Ды пра грошы я проста так. Думаеце, мне не шкада іх? Каб так папрасіць, пагаварыце з вашым. Ды Сяргей Цітавіч заводы будуе. Усе яны там у Мінску маюць руку дзе трэба. Нябось сваіх сынкоў паўладжвалі. Закусвайце, не глядзіце на нас, мы паўдня ядзім. Лепш вып'ем яшчэ. Табе, Віктар, хапіла б ужо. Вот это мы раскамандаваліся, якія мы праведнікі. Што вы налілі старшыні калгаса? Ампулу, не чарку. І хочаце, каб пасля гэтага ён закусваў? Дзіўна у вас, таварыш мастак, уяўленне пра нас. Ці пілі вы б малако, ці елі б вы мяса, калі б мы А то, кажаце, не гоніце. То я Ну не вы, так вашы калгаснікі. змагаемся. Віктар, ты п'яны. Прафесар, я п'яны ад таго, што аперацыя X зрываецца. Віктар, дай пагаварыць. Я узурпіраваў права гаспадара, як старэйшы. Ваша пакаленне ўсё узурпіравала. Не, хлусіш. Наша пакаленне ўсё гэта заваявала крывёю. Я даўно ведаю вас. Чытаў пра вашу партызанскую смеласць. Ты, Ульяна Паўлаўна, што-нішто расказвала. Тады ўсе мы былі смелыя, а цяпер паклічуць на бюро. Каленкі дрыжаць. І ў вас? І ў вас. А вот дзе нам праявіць смеласць? Вось мне, напрыклад. Табе ў мастацтве, мне ў навуцы. Спрабаваў, далі палечу. Вам не давалі? Значыцца, не тая смеласць. Слухай, мастак, а цябе калі-небудзь зацікавіла, як ідуць справы ў калгасе, у якім ты вырас? Шчыра? Не. Цаню тваю шчырасць. Гэта пошукі свайго «я». Вы сур'ёзна лічыце, прафесар, што «я» трэба шукаць такім чынам? А шляхаў шмат, іх безліч. Дзе твая прынцэса, рыцар? А якая твая свінячая справа, Рэмбрандт? Гэтую справу як вытлумачыць? А наша ж маці заслужаны педагог, а мы вось такія. А маці не чапай, а то па рылу заробіш. Чулі голас пакалення? Наступнага за мной, брат мой, вораг мой, ухваляю, давай ў рыла кожнаму, хто... Віктар, гэта ўжо непрыстойна. Ты што, хама, экзамен проліў. Не бяду. Мяне таксама зрэзалі. Была калісь пара, гучала завіруха, і замяло мае мінуўшыны сляды. Гэта адкуль ж это нешта знаёмае? А вы не ведаеце, а яшчэ прафесар. За што вам званне далі? Ну, знаеце. Ты, парасё, не забывайся, з кім гаворыш. Брат мой, друг мой, чаму ты вучыў хвіліну назад? Жартаў не разумееш. Недаростак. Конечно, табе пераздаць лягчэй, чым мне. Дадуць табе атэстат. А вось мне, калі цяпер дадуць? А вы глядзіце пад ногі, ды скачыце праз вяровачку. Гэта робіць уражанне ўменне абысці ці пераскочыць нечаканую перашкоду. На каго робіць уражанне? На ўсіх. На тых, хто напяў вяровачку, і на гледачоў. Уменне заўсёды спектакль, прадстаўленне. А умелых любяць. Але ж трэба мець такое ўменне. Я ўмею працаваць, а не скакаць. Знаёмцеся, Марына Іванаўна, суседка, друг сям'і. Прасці, свяціна маці. Дзень. Добры дзень. Віцечка, які ты стаў? А ці даўно я цябе за вушы цягала? Ты быў шкадлівы, як кот. Дзякую, Марына, за высокую атэстацыю. Да ты ж не крыўдуй, я ж па-свойску. Марына наша лепшая даярка. На гераіню цягнем. Сама цягне, ці вы ўсцягваеце? А вы кароў даілі? Даіў у вайну. У нас было. Так ведаеце, ніхто за цябе не пацягне. Як пацягаеш за дойкі тры разы ў дзень, раніцой пальцы не раскінаюцца. Без выходных. Ды будуць вам выхадныя, дэкрэтныя будуць. Цяпер сілком прымушу адпачываць. А дзе вы падменных даярак возьмеце? Маладыя ж не ідуць. Не ствару шэдэўры, пайду ў даяры. Возьмеце вучні, Марына. Не, не вазьму. Многа гаворыш. Каровы не любяць. Чулі, нават каровы не любяць прамоўцаў. Вып'ем за кароў. Давай. Марына запрашае вас на вячэру. Прашу вас, дарагія госці, не пагрэбуйце. Дзякую. Але ўжо напіліся, наеліся, больш няма куды. Пакрыўдзіце, Сяргей Цітавіч, да простых людзей зайсці не хочаце. А ў нас усё па-простаму, па-сялянску, рыбка свежая, гуркі маласольныя. Ні ў каго яшчэ гуркоў такіх няма. Не адмаўляйцеся, многа страціце. Такога стала вы яшчэ доўга не пабачыце. Дзякую, Віцечка, разумней за цябе ва ўсім сяле хлопца не было. Гэта ж бывала, а? Не забывай, што ў печы варыцца. Не забуду, дачушка, а ты бягі, то на машыну спознішся. Куды вы яе адпраўляеце? На луг кароў за мяне падаіць, туды нас возяць. Ой, сарве, што я заўтрашні экзамен, Марына. Ай, гэта не сарвецца, бяжы, дачушка, бяжы. Стоп! Я павінен напісаць яе ў гэтым выглядзе. Маладая даярка, гэта ж шэдэўр. Ашаламлю сваіх сяброў вялікім рэалізмам. А ты напішы яе за працай. Канешне, за працай на лузе сярод кароў з поўным бідонам малака. Паехалі, прафесар. Я госць, а госць нявольнік. Ой! Так можа там і павячэраем, на лузе, над ракой. Там мой Мікола рыбу ловіць, юшку зварым. Да вы геній, Марына, гэта тое, што нам трэба. За мной, госці нявольнікі, ось там мы бачым танец п'яных кабаноў. Рвіце ланцугі! Ура! Мама, ты адна? Ты са мной. Толькі мне не падабаецца, што ты цэлы дзень вучыш адзін верш. Ці шляхта балявала, ці свінні пасвіліся. Мастакі. Ай, не звяртай увагі, усё гэта другараднае. Куды ж ісці і што рабіць? Ты не паехаў? Што б ты магла падумаць пра мяне, каб я паехаў? Нічога б не падумала. Як ціха. Мне сумна, Сяргей. Сёння мне здалося, што я дарэмна пражыла сваё жыццё. Віктар са сваёй філасофіяй. А, гэта поза, наносное, мода. Бармуцкі. Былы партызан, наш таварыш. Ён нават не аспрэчваў мэту, з якой прыехаў. Ганарыцца, што яго распішуць у энцыклапедыі. Ці пра гэта мы марылі? Не судзі так бязлітасна, Вуля, другі час. Я лічыла, што час працуе на тое, каб мы сталі лепш. Сяргей, я любіла Марыну. Разумная, працавітая, 15 гадоў мы разам галадалі, яна ні перад кім не згіналася. А зараз у яе 10 тысяч на кніжцы. Яна гатова на любы подкуп, хабар, абы уладзіць Свету у вышэйшую навучальную установу. Што гэта? Мацярынская любоў? Можа, я не ведаю такой любві? Не трэба пра гэта, Вуля. Ты найлепшая маці. Я кланяюся табе ад імя ўсіх нашых. Еще вчера лежавший в развалинах Минск сегодня по праву становится одним из красивейших городов страны. За послевоенные годы здесь возникло более 100 новых улиц. На бывших окраинах воздвигнуты гиганты машиностроительной промышленности, автомобильной и тракторной заводы. На пустыре вырос новый промышленный район, население которого в ближайшем будущем превысит численность населения всего дореволюционного Минска. Одной из недостатков может быть то, что компании нужно всегда следить за качеством выполнения работ. Все, Хорошо, спасибо. Комиссия увидела, что вы разобрались, тему свою достаточно полно раскрыли и на высоком уровне качества выполнили выпускную квалификационную работу. А также успешно представили доклад и отвечали на вопросы. Оценка за защиту выставляется отлично. Спасибо вам, спасибо. Поздравляю вас с успешной защитой, с окончанием. Спасибо. Город огромный, заполонен толпой, светятся окна, ярче, чем звезды в небе. Город огромный, только от встреч с тобой. В городе этом спрятаться негде, спрятаться негде. У душы гарыць агонь нуды, пануры, чорны. Ой, што гэта я? Як дзяўчынка, так занудзіцца за 2 тыдні. Душна. Гэта ад дажджу. Трэці дзень лье, у самы разгар уборкі. Ну і лье, як з вядра, без прасвету, без перадыху. Ой, кажуць, бяроза выйшла з берагоў, затапіла стагі. Ой, беседа, застанемся. Добрый дзень, Павловна, як вы тут? Няшчасце такое. Што? Дождж гэты. Ой. Праўду старыя кажуць, і дзелля наробіць. рабіць такія страты. Кароў няма як падаіць, пад павеццю, па калена гразі. Пшаніца палегла, пшаніца, што золата. На волі ў вёдра налівае, раўшуком цячэ з каровы. Пшаніца, што золата, а як ратаваць? Як ратаваць? Надоі ўпалі, не будзе прэміі ў гэтым месяцы. Пшаніца, гэта што мільёны зарыць у зямлю. Як ратаваць? А як ты ўратуеш? Ой, Паўлаўна! Каб вы чулі, як драмашку даяркі муцюкалі! Колькі прасілі зрабіць тэнт над кузавам, а то пакуль даедзеш на выпас, сухой ніткі няма, адзенне хоць выкручвай. За вялікімі справамі пра людзей забывае. Неблагі ж гаспадар. А хто кажа, што дрэнны? На першае месца калгас вывеў. Ой, Паўлаўна, як у вас чысценька, як на свята. А што ж мне яшчэ рабіць? Кожную кніжку гладжу, кожны вазончык. А я Светку лаяла часам, беларучка, а без яе ну зусім запарылася. У хаце, што ў хляве, а ў хляве свінні вішчаць. Прыехала ўчора з лугу, пытаю у Міколы: «Ты карову падаіў?» А ён злы: «Каб яна табе здохла, на карову, дурань!» Яна яго як укрыкнула, да ён. Ды неяк жа прыйдзецца абыходзіцца без Светы. Нічога не чуваць, Павлу? Не, не чуваць. То ж не халерныя дзеці, а? Няўжо ж цяжка слова напісаць, тэлеграму, пазваніць, праўленне ж вон насупраць, тэлефон. Тэлеграму Віці. Пайшлі ў турысцкі паход, чытай як хочаш. Віктар ніколі не гаворыць проста, ўсё шыфруе. Галавой я разумею, пайшлі ў паход і пра ўсё забылі. А сэрцу крыўдна. Баліць яно сэрца, Марына. Я, дурная, сваёй 300 адваліла. Думала, купіць што? Пратрубіць ветрагонка. Як падаіла пад такім дажджом, то б ведала, як яны зарабляюцца, сотні гэтыя. Праваліўся мой Тамашок. Таму і падаўся у паход ад роспачы. А няўжо той пузаты не памог? Каньяк жа піў, як у халяву ліў. Я з ім цалавалася. Фу! Брыдка ўспомніць. Любіць з бабамі лізацца, паразіт. Той, калі ад яго залежыць, паможа праваліцца. Ой, Паўлаўна, нешта, мабыць, было паміж вамі і прафесарам, што вы яго так не любіце. Вы ж усіх сваіх партызан да нябёс узнімаеце. Мая тайна не тут. Проста бармудскі той партызан, якога я ні разу не ўспомніла, пакуль не з'явіўся. А не ўзлюбіла цяпер, калі прыязджаў, не па-партызанску паводзіць сябе. Самазадаволенасці дужа многа. То, значыцца, ёсць тайна. Ой, скрытная ж вы, Паўлаўна, столькі гадоў жывём душа ў душу, і вы ніколі не раскажаце пра сябе. Раскажу. Не цяпер. Сёння, чуе сэрца, дзеці прыедуць. Яны! Ой, яны! Абітурыентаў чакаеце? Добры дзень, Паўлаўна. Ужо не абітурыенты. Паступілі? Мая паступіла. А, так гэта вы ад радасці так крычалі раніцой. Прыехалі б вы, старшыня, у адкрытым кузаве пад такім дажджом. Выходзіць, справу вырашаем уцюкамі? Паслухалі бы, Паўлаўна, культуру некаторых вашых выхаванак. Не я пачынала. Я ж то падгалосак. Не галоўны голас у хоры, а далёк чуваць, выдзяляецца. Культура там, дзе парадак і клопат пра людзей. А мы з вамі за вялікімі справамі пра людзей забываем. Не забывайце пра Любу. Ды не ўпікайце вы мяне кожны раз. Яе смерць вісіць нада мной, як вечнае пракляцце. А ў чым мая віна? У чым? Віна наша агульная. Віна агульная, кару нясу я адзін, так? І я нясу кару, сумленне нас карае. Вас сумленне, а мяне бюро райкама. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, ой, ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй! Ой, ой! Я ж газ не выключила! Ой, ну это интеллигентно. Не хачу быць сведкай вашай сваркі. А хіба мы сварыліся, Анатоль Свірыдавіч? Вы думаете, мне легко? Не, вам не лёгка. І не шукаеце вы лёгкага. Але вельмі многа думаеце пра славу, пра ордэны. І часам забываеце пра людзей, пра іх душы. Я старшыня. Калі я буду думаць пра душы людзей, хто паклапоціцца аб тым, як урожай сабраць? А пра ордэн? Так, я і пра яго думаю. Больш таго, на зорачку спадзяваўся. А хіба яна мне патрэбна, каб красавацца перад жанчынамі на курорце? А можа, яна памагла мне яшчэ вышэй гаспадарку ўзняць? Хіба ад гэтага людзям горш было? Вялікія справы дасягаюцца любымі сродкамі. Што ж, па-вашаму, я адыходжу ад вашай маралі? Ёсць вялікія адступлення, а ёсць маленькія, але з маленькага складаецца вялікае. Дзіўная вы, Яна Паўлаўна. Колькі разоў хачу з вамі пазварыцца, а ніяк не выходзіць. З бюро ехаў кіпеў. Калі Марына сказала, што ў вас госці, ну, думаю, хоць тут абедню сапсую. А прыехаў да вас, сам госцем зрабіўся. Яна Паўлаўна, я ганарысты і упарты, а перад вамі галаву сломлю. Вось і зараз прыйшоў прасіць дапамогі. Прагноз абяцаюць прасвятленне. Трэба ўзняць усіх, хто можа рабіць. Студэнтаў, школьнікаў, настаўнікаў, пенсіянераў, дачнікаў. Праўленцы ў адзін голас назвалі вас. Толькі вы, Ульяна Паўлаўна, можаце ўзняць гэтых людзей. Да пра што вы кажаце, Анатоль Свірыдавіч? Гэта ж мой абавязак. Хай толькі распагодзіцца, усіх узніму. Дзякую, дзякую, Ульяна Паўлаўна. Дзякую. Ну, да пабачэння. І я маю просьбу. Усё, што змагу, калі ласка. Дапамажыце забраць Любіну дачку з прыёмніка. Навошта яна вам? Вы што, у вашым узросце? Вы што, знарок? Каб яна мне была дакорам? Да такія разве справы робяцца, як вы кажаце, знарок. Усё жыццё я хацела мець дачку, а нараджаліся хлопцы. Няхай будзе дачка. Дык вам жа, колькі вам гадоў? Навошта лічыць мае гады? Мае гады выдаюць мае сыны. Радзіёну 30. Так як жа вы будзеце адна з такой малой? Вы ж цэлы дзень у школе. Людзі дапамогуць. Дапамаглі ж сыноў вырасціць. Ну, Паўлаўна, усё больш вы здзіўляеце мяне. Ну што ж тут дзіўнага? Памажыце. Тамашок, хлопчык мой, а які мокры, а плашч дзе? Плашч? Плашч. А плашч я з'еў. Добры дзень, мама. Знаёма. Я таксама некалі з'еў сваё паліто. Пабаліць, загоіцца. Не ты першы, не ты апошні. Праваліўся? З трэскам, з грукатам. О, каб ты ведала, з якім грукатам! Выкідайце мной з кароўніка, возьмеце. Не хвалюйся, мы знойдзем табе такую працу. Не трэба мне ганаровай працы, недастойны. Буду чысціць стайні, прыбіральні, вуліцы падмятаць. Шкада, што ў нас не падмятаюцца вуліцы. Не хвалюйся, я двойчы зразаўся ў акадэмію. Пабаліць, загоіцца, сушыць яго, Паўлаўна. І карміце хутчэй. Галодны, таму і злы. А наконт вашага усё, што змагу, зраблю. Хама, што ж вы хаціце ад хамы? Які ты смешны, даўно цябе такім не бачыў. Навошта ты пастрыгся? Не я пастрыгся, мяне пастрыглі. Хто цябе пастрыг? У турме. У турме? А ты думала, дзе 2 тыдні быў? Экзамены здаваў. Тамаш, што здарылася? Я даў па мордзе аднаму гаду, у кафе, пры народзе. Мяне прымусілі за гэта 10 сутак займацца грамадска-карыснай працай. Усё проста, мама, і не страшна, не палохайся. Тамаш, ідзі пераадзенься. Прастынеш, а я забяру на стол, пайду яек пазычу. Душы гарыць агонь нуды. Пануры, чорны. Глупства ўсё. Няма агню, няма. Заліты. Застаўся адзін мокры попел і ніякага чырвонага жару пад ім. Усё, кропка. Ты прыехаў сюды! Ну-ну, не кідайся! Я любіцца не горш за цябе! Торбу акулярам аслепнеш! Гэта табе не ў кафэ! Брат мой, друг мой! А я брат твой, друг твой! Ты павінен сказаць мне дзякуй! Дзякуй! Табе! Дзякуй! Што ты думаў? Каб не я, табе былі перед 2 гады за такі дэбош! Я сам сябе запляміў, а цябе выручыў. Маўляў, я старэйшы брат і несу адказнасць. Суддзя напісаў у інстытут, дзе я працую. Ты пасядзеў, і з цябе што з гуся вада. А мне яшчэ прыйдзецца выкручвацца перад мяскомам. Ты гнусны падонак! Цябе забіць мала за тваё дабро! Забі, на, забі, стаю і не кратаюся. Але раней, чым ты мяне заб'еш, я хачу, каб ты растлумачыў мне і свядоміў сам, завошта. Ты ведаеш, завошта? Не, я не ведаю. Я далёка адышоў ад пяжоры. Я прывык усе спрэчкі вырашаць за круглым сталом, а не даўбнёй. Даў саперніку даўбешкай па макатры. Раструшчыў шэрай рэчыва твой масол ад забітага аленя твая жанчына. Геніяльна проста! Але архаічна, непрыгожа і караецца па ўсіх кодэксах усіх народаў. Не прыкрывай сваю подласць! Подласць? У чым мая подласць? Не, ты закончаны прыватнік, кулак. Кажуць, твой бацька быў з кулакоў. А твой? Добра, добра, бацькоў не чапаем. Але перад тым, як взять даўбню, ты перагаварыў са Светкай. Што яна табе сказала? Ты ашмурыў яе сваёй балбатнёй, новы геній! Ашмурыў. Дзіцяці ты маё неразумнае, як дрэнна ты ведаеш жанчын. Ты добра ведаеш! Ва ўсялякім разе ведаю, што ты ў свае 17 гадоў углаваты падростак, блазнюк здольны на такія глупыя ўчынкі, якія ты зрабіў. А яна жанчына, а жанчыне патрэбен мужчына. Не смей, пошляк, я заб'ю цябе! Стоп! Паміж ты, пошляк, ты! У цябе мазгі павернуты толькі ў адзін бок. А я меў на ўвазе патрэбны муж, апора, абаронца. Змірыся з тым, што не кахала яна цябе. Не заваяваў ты яе сэрца. Чым ты мог заваяваць? Фома, будзь рэалістам. А ты хулі хочаш ведаць? Можа, я прыехаў прасіць яе рукі? Ах, холадна, я прамок да ніткі. Раю табе пераглядзець сваё ўяўленне. Хто з нас рыцар? Ты даў мне па фізіяноміі, перакуліў стол. Я за адзін посуд 30 рублёў заплаціў. І пасля насіў табе перадачы. Я выкідаў іх сабакам, твае перадачы. Дарэмна. Стоп. А дзе ты бачыў у Мінску сабак? Пазвартавалі з сабакамі? Я-то нейкая дзіўная. Даганарылася ці што, кажу. Хадзем абедаць. Нідзе. Можа, вы пасварыліся, Тамаш? А, Тамаш? І ты тут? Ну, Вы разам прыехалі? Не, нас подвезли на машине до Займиша. А тут не проехать, столько налило. 5 верст Василий Грась. Каго вас? Наши по натуру приехали, доярок писать. Чаму ты не адзенешся? Ідзі адзенься, Ліза. А ты скінь гэты плашч! Ненавіджу! У такіх плашчах шлі карнікі, калі б не раніла! Вясенні сад, якая паэзія. Некалі я напісаў лепшае сачыненне. Лепшае за медалістаў. Што вы, Аляксандр Сяргеевіч, пісалі пра восень? Унылая пора, очей очарование. Смешна. Осень, рыжая кобыла чешет гриву. Вось, гэта больш падыходзіць. Глядзі ты, і Пушкіна помню, усё помню. А навошта? Цветы последние милей, роскошных первенцев полей. Так иногда разлуки час живее сладкого свидания. Мама, гэта ты? Я. Можаш уявіць? Я помню Пушкіна, вершы пра восень. І я помню Пушкіна, хаця скончыла школу 30 гадоў назад, а ты 3 месяцы. Усяго 3 месяцы. А мне здалося мільён гадоў таму. Тады, калі яшчэ жылі маманты і дурні, якім быў я. Ты вельмі стамляешся. Я прасіў вас не пачынаць размову на гэтую тэму. Доктар кажа, што з тваімі вачыма нельга рабіць такую цяжкую Я працу. прасіў. Ты не можаш забараніць мне клапаціцца пра тваё здароўе. Я паеду ў горад. Застанься за гаспадара, прыедуць госці. Хто? Радзіён. Праўда, Родзік гэта госць. Я ненадоўга з драмашкам на яго машыне. І ўстань, калі ласка, з зямлі. Ночы ўжо халодныя. Горкі, усё прогоркло и провоняло гноем. Ложись на землю, у тебе слабое здоровье. У души горит огонь нуды, понурый, черный. Ці мне крыніцы слёз сваіх яго заліць і плугам цяжкага мучэння сэрца ўзрыць. Глядзі ты, і Багдановіча помню. Помню, а навошта? Мама, што яшчэ? Куды ісці і што рабіць? Гэта я, Тамаш. Ты, гэта ты! Гэта я, так. Не пазнаеш? Добры дзень, Света, і не Добры шакал. дзень, Хама. Сядай, А калі хто ласка. шакал? Ніхто не шакал, Тамашок. Ты прыехала на выхадны? Я кінула універсітэт. Ты кінула вучобу? Чаму? І туды трапіла. Та ён, Віктор, гнюсны падонак! Яго не віні. Ён не вінаваты. Проста быў батун. Безадказны. Ва ўсім вінавата я сама. Я захацела прыгожага. Далучыцца да высокага мастацтва. Далучылася дзеўка да мастацтва. Света, ну супакойся. А я не хвалююся. Чаго мне хвалявацца? Я матылёк. Паляцела на яркі агонь і абпякла крылы. Так проста. Хіба я першы такі матылёк? Мы тут сядзелі. Калі? Тады, калі яны прыехалі, памятаеш? Мы вучылі літаратуру, а ён хацеў напісаць танец п'яных камароў. Праўда, смешна? Подла гэта, ва ўсім адно крыўлянне. Не думай толькі, калі ласка, што я перажываю трагедыю. Ніякай трагедыі няма. Я лічу, што кожны з нас павінен калі-небудзь абпаліць свае крылы. Тады мы не будзем лётаць. Мы станем на ногі, станем людзьмі, чалавекамі, каб лётаць па-сапраўднаму. Не матылямі. Трэба мець зусім іншыя крылы. А гэтыя, што былі ў мяне, што малочныя зубы. З імі не пражывеш усё жыццё. Памятаеш, у класе ўсе мелі мянушкі. У мяне сімвалічная княжна Мэры. Княжна, прынцэса. Дурніца, набітая мякінай. Не прыніжай сябе. Не, стол не тут не стоял. Никто не сидел на скамейце. Успомнила, сюды ставили брудныя талеркі. У адным толькі я не здолею, як ты. Застацца ў сваім класе. Не магу, не хачу. Цяжка. Завербуюся куды-небудзь. На Камчатку. Света, я люблю цябе. Не трэба, Тамашов. Не трэба пра любоў. Смешна, калі ты адважыўся сказаць мне пра любоў. Света. Я веру ў тваю любоў, але я не дарую сама сабе, калі прыму яе. Чыю іншую я прыму, чужога. Я практычна, як моя маць. А тваю не магу, не хачу. Света, я не магу без цябе. Да не гавары гэтую банальшчыну, як у дрэнным рамане. Я гэта чула ад яго. Я не ён! Ну не крыўдуй, Тамашов. Ты проста хлапчук. Хіба ты ведаеш жыццё? Нічога ты не разумееш. Мяне не разумееш. Зразумей, не магу я, не магу. Што ж мне рабіць? А хочаш, паедзем са мной, але з умовай. Ты не будзеш дамагацца маёй любві ніколі, нідзе. Мы будзем як брат і сястра. Маці толькі шкада, совсем адна застанецца. Пашкадаваў. Я родную не шкадую, а ты няродную. Як гэта няродную? Хіба ты не ведаеш, што ты няродны сын? Няродны сын, што ты вярзеш? Да прыёмны ты. Няпраўда гэта! Вось дзівак! Ты ўсе вы прыёмныя, і Віктор, і Радзіён, і ты. Не было ва Ульяны Паўлаўны сваіх дзяцей. Мне Віктор усё расказаў. Ён прымусіў Сергея Титовича, на той сказаў яму праўду. Віктор думаў, што Грачанік яго бацька, яму хацелася мець бацьку міністра. Яны кахалі адзін аднаго, Ульяна, Грачанік у партызанах, ды і цяпер, па-мойму, яшчэ кахаюць. Тамаш, хама! Ты дома цябе няма! Вясёленькая гісторыя! Шчаслівы чалавек! А можа, праўда, ты шчаслівы? Усё умоўнае ў гэтым свеце. Што умоўнае? Ха! Ты тут! Я тут, добры дзень, мамачка. Гэта праўда, што бацька сказаў? На жаль, праўда, мама. Што ж ты нарабіла? Што ж ты нарабіла? Што ж ты нарабіла, дачушка моя? Нічога асаблівага, мама. У мяне знікла жаданне вучыцца, навучаная ўжо даволі. Гэта ён, патлаты гэты! Сам не паступіў, цябе зманіў! Месяц не пабачыла да яго! Пасаромейся! Глядзіце, людцы! Яна мяне яшчэ сароміць! Зарэзала! Забіла яшчэ сароміць! Да я з цябе тры скуры спушу! Гадаўку ты недапечаны! Я не даядала, не дасыпала, плацця людскага не знасіла! Да цябе збірала, так ты думала, каб вывучыць цябе! А ты... Ну не, я цябе на вяроўцы павяду да Мінску, як цялушку датурлівую, а ты будзеш спяваць, ногі пераламаю, караняк няшчасны! Хадзі сюды! Мама! Мне жаніха! Мама, хацем! На, Мама! На, прыйди, не допечься! Не ношу за яго без сведкаў! А Тамаша, не шапай! Маты, гэты, Хадзі сюды! Чаго стаіш там? Хадзі сюды! Караняк няшчасны гэты! Куды ж ісці і што рабіць? Юльяна Паўлаўна, я дзякую вам, што вы мяне вырасцілі. Хоць навошта? І навошта так доўга было хаваць ад мяне праўду? У жыцці так многа падману, а вы ж, здавалася мне, не такая. Цяпер у мяне нічога не засталося. Нічога. І я пакідаю вас. Скажаце, жорстка і няўдзячна, можа быць. Я ведаю, вы любілі мяне, але інакш я не магу, ды не шукайце мяне. Родзік! Здароў, малы! Я рады, што пабачыў цябе. Ну, ты гэта сказаў, быццам мы бачымся ў апошні раз. Можа быць. Ну, ведаеш, мы, лётчыкі, не любім гэтай бабскай слюняціны. Ты чаго раскіс? А выгляд? Да за такі выгляд у нас у арміі адразу на губу. Ты супраць чаго пратэстуеш? Я не пратэстую. Не пратэстуеш, інакш бы не хадзіў вось так вось. Але чаму? Супраць чаго? Што здарылася, малы? Многа здарылася. Ведаю. Ты не паступіў ва універсітэт. Маці пісала. Ты ж парасё. Нават пісаць перастаў. І ў гэтым трагедыя. Праз гэта пратэст? Скажы, Родзік, ты шчасліва? Чаму на маё пытанне раптам такое пытанне? Конечно, шчаслівы. У чым тваё шчасце? Як у чым? Я кахаю добрую жанчыну, маю сына. Сына! Малы, ты калі-небудзь зразумееш, што гэта значыць мець сына. Ну, маю цікавую прафесію. У цябе цікавая прафесія. Ты ў Віцькі навучыўся гэтай барскай балбатні. Да мы неба пільнуем! О, мой падарунак. Да ён жа піша. Паслухай, як мы сустрэліся. Не трэба! Не трэба, дык не трэба. Ты чаму, брат, увесь на нервах? Не распускай, брат, нервы прыгадзяцца. Абяззаражванне. Сябры. Сябры? Не. Ну, дзяўчаты здраджвалі, пакуль не знайшоў тую, якая не здрадзіць. Ты ўпэўнены? А, ясна. Табе здрадзіла дзяўчына. Хто? Надзя? Галя? Света? Не ўзрывайся. Разумею, у такім узросце гэта трагедыя. А, ты ведаеш, што ты прыёмыш? Ведаю. Калі ты даведаўся? Мне маці сказала, калі мне было гадоў 16. А я даведаўся толькі сёння, і ад Ульяны Паўлаўны. Тамаш, брат мой, ты павінен разумець маці. Нават у законе аб сям'і запісана аб захаванні тайны ўсынаўлення. І ў тым ліку ад таго, каго ўсынавілі. Ну, калі трэба. Калі трэба, каму трэба? А як жа з праўды, са шчырасцю, якой вы тлумілі мне галаву? З мяне даволі падманаў. Так, значыцца, адразу Ульяна Паўлаўна. З поўнай адчужнасцю. Была маці, родная маці, а стала Ульяна Паўлаўна. Што ж, давай асудзім яе. Давай асудзім за тое, што немцы ранілі яе так, што пасля аперацыі яна ўжо не магла мець дзяцей. І праз гэта не пайшла за чалавека, якога пакахала на ўсё жыццё. Асудзім за тое, што, жадаючы быць маці, яна яшчэ ў партызанах усынавіла мяне, сірату. Бацькоў маіх спалілі фашысты. Асудзім за тое, што гэтага багамаза Віцьку яна падабрала на станцыі ў Жлобіне, кінутага немаведама кім. Асудзім за тое, што цябе. Твае бацькі працавалі разам з нашай маці у школе. Маці памерла. Твой бацька папрасіў Ульяну Паўлаўну паглядзець цябе, а сам паехаў немаведама куды. І дагэтуль сабакам сена косіць. Зачхаў ён на сына ніводнай весткі. Уславім жа бацьку, які з'явіцца, калі пастарэе і запатрабуе, каб ты яго карміў. І асудзім Ульяну Паўлаўну, якая ўсынавіла цябе. Асудзім? Што ж ты маўчыш? Я мог ведаць гэта раней. Малы, хто ведае, калі лепш, раней ці пазней, можа быць, сёння якраз у час? На мяне звалілася ўсё адразу. Разумею. Толькі, калі ласка, не блытай рознай велічыны. Адносіны да маці і адносіны да тая, хто не прыйшла на спатканне. Прыйдзе. Не прыйдзе. Мне цяжка, Родзік. Падумай, а ці лёгка было маці расціць нас? Думаеш, мне заўсёды лёгка было? Да я ўсё перажыў. Думаеш, калі Віктар Ну не гавары ты пра Віктара! Ой, ё. Што адбылося? Гнюсны падонак, я ненавіджу яго! Шекспировские страсти. А я подумал, Витька женится. Жэніцца? Ён пісаў табе? Мне? Не, па тэлеграме маці. Прыязджай, у нас будзе свята. Якое свята? Якое там свята? Дзіўна. Адны тайны. Слухай, малы, калі ты сапсуеш маці свята, я выкіну цябе ў акіян без парашута. Май на увазе. Пайшоў ты! Вось гэта мужыцкая размова. Можна, моладзь? Сяргей Цітавіч, да я вас не бачыў 100 гадоў. А ты што так здзічаў? Абняць цябе страшна. А я не маю жадання з вамі абдымацца. Люблю шчырасць. Зрэзаўся пры паступленні. Ведаю, Віктар мне расказваў. Што ж ты, на першым экзамене і двойка. Двойка! Да ў мяне дзве пяцёркі, пяцёркі! Хлус, усім хлусіць, усюды, заўсёды! Як маецеся, Сяргей Цітавіч? Будуеце? Будую. А я, здараецца, прылятаю над Беларуссю, бачу новабудоўлі і ўспамінаю вас. Расказваю таварышам пра вас і пра маці. А што пра нас расказваць? Як вы партызанілі. А, калі тое было? Слава ваша, а жыць павінна вечна, толькі мала вы мне расказвалі. Добра, што маці, што-нішто крыху урыўкамі расказвала. Рэдка сустракаемся. Прыязджай у Мінск. Пакажу, раскажу. А што? Прылячу, вось прыедуць мае. Пабачыце, які ў мяне сын, між іншым ваш цёзка Сяргей. А казаў, назавеш Фамой. Другі Фама будзе, першага жонцы уступіў, яна імя давала. Хлусы вы ўсе. Не абагульняй. І не блытай рознай велічыні. Хораша ты, гаспадар, гасцей сустракаеш. Дзе маці? Паехала вас страшаць. Хлопчык мой, ты можаш абразіць не мяне, а маці, а гэта недаравальна. Я маю разрад па боксу. Так, ясна. Што ясна? Дзеці, увага! Дзеці, гэта ваша сястра, Наташка. А гэта яе персанальны транспарт. Цішэй, няхай спіць. Спіць. Мама! Дзе ты навучыўся такой галантнасці? Устань, калі ласка. Дзякуй, што прыляцеў. Дзякуй табе, Вуля, за тое, што ты дарыш маладосць не толькі сабе, але і мне. Навошта? Знішчаю запіс нашай сустрэчы і ўсё, што было. Мог зрабіць гэта неяк далікатней, кідаешся як апантаны. Не хачу далікатней. Анатоль Свірыдавіч, я згодзен паехаць на курсы матарыстаў. Люблю разумнае рашэнне. Адзенься, Тамашок, у наша свята. Добра, мама, адзенуся і нават пастрыгуся. Цішэй ты! Наташка спіць! У спектаклі прымалі ўдзел акторы Народнага тэатра Палаца культуры вобласці. Марыя Чумачэнка, Павел Нікіцін, Дзмітрый Барэйка, Максім Велічка, Тэхнічнай групе за падрыхтоўку спектакля «Галоўны экзамен». Гукарэжысёр Аляксандр Бурханаў. Тэхнік па святлу Уладзімір Шан. Мастакі Каміла Забул, Інна Саўчук. Інжынер Анастасія Ламаносава. Касцюмерна-пашывачны цэх Святлана Кірпічэнка, Людміла Васілеўская.